Кніга паўторанага закону, раздзел 3. Потым мы павярнулі і пайшлі дарогай на Басан. І выступіў Ог, цар Басана, насустрач нам з усім сваім народам ваяваць каля Эдраі. Господ сказаў мне: «Не бойся яго, бо я аддаў яго ў рукі твае з усім народам і зямлёй яго. Зробіш ты яму тое, што зрабіў Сігону, цару Амарэяў, які жыў у Хесібоне. І аддаў Господ Бог наш у рукі нашы Ога, цара Басана, і ўвесь народ яго, і вынішчылі мы яго так, што ніхто не ўцалеў. У той час захапілі мы ўсе яго гарады, і не было горада, які б пазбегнуў нас. 60 гарадоў, увесь абшар Аргоба, царства Ога ў Басане. Усе гарады былі ўмацаваныя вельмі высокімі мурамі і брамамі і заваламі, не лічачы многіх гарадоў, што не мелі муроў. І аддалі мы іх праклёну, як зрабілі Сігону, цару Хесібона, знішчаючы кожны горад, мужчын і жанчын і дзяцей, а жывёлу і здабычу з гарадоў забіралі сабе. У той час узялі мы зямлю з рук 2 цароў амарэйскіх, якія жылі за Ярданам, ад ручая Арнон аж да гары Гермон. Сідонцы называюць Гермон Сірыёнам, а Амарэі – Сенірам. Усе гарады на раўніне ды ўсю зямлю Галаад і Басан, аж да Сальхі і Эдраі, гарадоў царства Ога ў Басане, бо толькі Ог, цар Басана, быў апошні з Рэфаімаў. Можна пабачыць яго жалезнае ложа. Хіба яно не ў Рабе, у сыноў Амона? Яно мае 9 локцяў даўжыні і 4 шырыні, меркаю локця мужчынскай рукі. І ўзялі мы ва ўласнасць у той час гэтую зямлю ад Араэра над ручаём Арнон аж да паловы гары Галаад. І гарады яе аддаў я пакаленням Рубэна і Гада. Рэшту Галаада і ўвесь Басан, царства Ога, даў я палове пакалення Манасы, увесь абшар Аргоба. Увесь гэты прастор Басана называецца зямлёю Рэфаімаў. Яір, сын Манасы, здабыў увесь абшар Аргоба аж да межаў Гесура і Мааха і назваў іх сваім імем Басан Гавот Яір. Так і да сённяшняга дня. Махіру я даў Галаад, а пакаленням Рубэна і Гада даў частку зямлі Галаада аж да ручая Арнон, сярэдзіну ручая як мяжу аж да ручая Ябок, якая ёсць мяжою сыноў Амона. І яшчэ Арабу з Ярданам, як межы ад Кінарэта да мора Арабы, якое ёсць морам салёным ля падножжа гары Пізга на ўсход. У гэты час даў я вам гэткі загад, кажучы: Господ Бог ваш даў вам гэтую зямлю ва ўласнасць. Дык вы ўсе здатныя да бою пойдзеце узброеныя наперадзе братоў вашых, сыноў Ізраэля, толькі без жонак, дзяцей і жывёлы. Я ведаю, што вы маеце вялікія статкі, дык яны павінны будуць застацца ў гарадах, якія я вам аддаў. Аж пакуль Господ дасць супачынак братам вашым, як вам даў, ды аж пакуль і яны атрымаюць ва ўласнасць зямлю, якую Господ Бог ваш мае даць ім за Ярданам. Тады кожны вернецца да ўласнасці сваёй, якую я даў вам. У той час загадаў я Ешуа, кажучы: Твае вочы бачылі, што зрабіў Господ, Бог ваш, 2 гэтым царам. Так зробіць ён усім царствам, да якіх ты маеш прыйсці. Не бойся іх, бо Господ Бог ваш будзе ваяваць за вас. Маліў я ў той час Господа, кажучы: Господи Боже, Ты пачаў свайму слузе аб'яўляць сваю веліч і руку магутную. Які ж ёсць іншы Бог на небе або на зямлі, які б здолеў выканаць справы Твае і прыпадобніцца да магутнасці Тваёй? Дык дазволь мне прайсці і ўбачыць тую найлепшую зямлю за Ярданам, і гару тую выдатную, і Лібан. Але разгневаўся Господ на мяне з-за вас і не выслухаў мяне. Але сказаў мне: Хопіць табе, больш ніколі не гавары мне пра гэта. Узыдзі на вяршыну Пізгі і паглядзі вачамі сваімі на захад і поўнач, поўдзень і ўсход, і агледзь, бо гэтага вось Ярдана ты не перойдзеш. Загадай Ешуа і падбадзёр яго,
і падтрымай, бо ён пойдзе наперадзе гэтага народа і падзеліць для іх зямлю, якую ты маеш убачыць. Так былі мы ў даліне насупраць Бэт-Пегора.